вітанне, сябры, з вами Ваш. Сёння хочу трохі пагаварыць пра пентатоніку. Шмат вучняў пытаюць, чаму, навошта яна патрэбна ўвогуле, так? Или вось гэта. Здаецца, проста нейкі набор невядома чаго. Але гэта аснова імправізацыі сола. І зараз я вам гэта пакажу. Ось ви бачите, що я використовував амаль суцільно пентатоніку, додавав нейкі ноти були лажами, але я лічу, що на гітарі лажи не може бути, тому що коли ти лажанув, ти просто зробив ноту, яка не відноситься до цієї тональності, але в блюзі не таке буває. Тому можна використовувати бенди, використовувати вібрато. Нават гэтую самую простую першы бок з гэтай пентатонікі выкарыстоўвае і ўпрыгожвае яе, атрымліваецца вельмі такая блюзовая добрая музыка. Я там не гавару пра джаз, я не люблю джаз, гэта цяжкая музыка. А вось дастаткова вывучыць гэтую пентатоніку, каб вам адкрылася дзвер у мир блюза и блюзовой и рок-музыки, потому что 90% всех роковых песен и блюзовых песен строится на пентатонике, ці то мажорной, ці то минорной. Так что вучыце пентатонику и нікога не слухайте, что это дрэнна, что это вельмі нязручно, что это все играют. Ну и что так, все играют пентатонику, однако же это не робіць